Гэта экспазіцыя для выставачнай залы Баранавіцкага краязнаўчага музея не зусім звычайная. Па-першае, гэта юбілейная 300-я выстава, якая праходзіць у гэтых сценах. А па-другое, галава сям'і Шчарбаковых Станіслаў Александрович не толькі вядомы ў горадзе краязнаўца і аўтар гістарычных кніг, але і больш за 20 гадоў быў кіраўніком гэтага самага музея. А зараз ён прадстаў перад гараджанамі як і мастак-акварэліст. Мне любая техника нравится, просто акварель, у меня она удается, она проста для меня. Бывает, что иногда видишь эту красоту и чувствуешь, и есть желание передать. Між тым, уся сям'я Шчарбаковых творчая. На выставе прадстаўлена шмат фотаработ сына Станіслава Александровича Віктара, а таксама тэкстыльныя куклы Цільды, майстэрскі выкананыя нявесткай Наталляй. Але аўтарам пераважнай большасці работ, які ўбачылі наведвальнікі выставы, з'яўляецца ўсё ж Алла Браниславовна Шчарбакова. А я все время работала в стол, как говорят, в общем, в кладовку. Поэтому так всю жизнь прожила, и первая выставка у меня. Просто решила подвести итоги. На самой справе некаторыя работы Аллы Шчарбаковай ужо бачылі свет. У Баранавічах па сённяшні дзень можна палюбавацца яе вітражамі і пано, а калісьці яе малюнкі выкарыстоўваліся і пры вырабе цукерак. Па тых карцінах, што прадстаўлены на выставе, бачна, што мастачку цікавіць тэма космаса. Цэлая серыя прысвечана знакам задыяка. Таксама яна захапляецца нацюрмортамі, казачнымі сюжэтамі і шмат чым яшчэ. Мне никогда не нравились художники, которые работали как по шаблону, делали много работ, которые похожи друг на друга. И как-то становится неинтересно. Я пыталась всегда делать, чтобы свои работы, чтобы они были очень разные. И было интересно осваивать разные техники. І сапраўды, побач з маслянымі краскамі суседнічае звычайная гуаш. Шмат тут і батіка, роспісу па тканіне. Выставка очень разнообразна и по жанрам, и по содержанию. И, наверное, этим она интересна, потому что никого не может оставить равнодушной. Любой из посетителей выставки здесь найдет работы, которые близкие, созвучны их душе. Мяне заўсёды здзіўляла, як людзі акварэллю могуць вось выпісаць. Здаецца, што такая папера, вода, і вот якія цудоўныя ўсё такія пейзажы, мяккія, такія лагодныя атрымліваюцца у Станіслава. Я быў прыемна здзіўлены і працамі яго жонкі, вось таксама, якія ўражваюць. І, канешне, мяне парадавала праца Віктара, вось яго, як ён ракурсы знаходзіць, як ён бачыць вось яго бачанне свету, так сказаць, праз фотоапарат. Усяго на выставе сям'і Шчарбаковых прадстаўлена больш за 100 самых разнастайных работ. Пазнаёміцца з імі можна ў выставачнай зале Баранавіцкага краязнаўчага музея да 16 сакавіка. Алена Ракуць, Людмила Салдзна, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».